Зіма не вернецца. На гэтым тыдні адліга працягнецца на большай частцы тэрыторыі Беларусі. У нашай вобласці ў бліжэйшыя суткі будзе воблачна і без ападкаў. Уначы слупкі тэрмометраў пакажуць да мінус 2 градусаў, удзень каля нуля. У чацвер захаваецца падобны тэмпературны фон, але магчымы мокры снег. Дождж і да 3 градусаў цяпла ў прагнозе на пятніцу. На выхадных будзе да 5 з плюсам.